26 красавіка 1986 года здарылася аварыя на Чарнобыльскай АЭС. Як гэта падзея паўплывала на творчасць многіх фотамастакоў, раскрывае праект Дзіны Даніловіч, створаны ў Цэнтры сучасных мастацтваў сумесна з беларускім дзяржаўным архівам кінафотафонадакументаў, які сёлета адзначае 80-годдзе. Когда они предложили сделать такую коллаборацию, внедрить архив, их материалы, да, то, что у них есть в собрании, с какими-то современными проектами, мы выбирали тему, и у меня была возможность выбрать, и вот я выбрала тему Чернобыля. Акрамя работ беларускіх удзельнікаў у праекце прадстаўлены творы украінскіх аўтараў і нават японскага фотажурналіста, які пабываў у Чарнобылі ў 2015-2016 годах. Там, у горадзе Прыпяць, ён знайшоў непраяўленыя негатыўныя плёнкі, з дапамогай якіх зараз адлюстраваў лёс дзяўчыны, равесніцы аварый, якой выдалілі шытападобную залозу. У нас есть украинский автор в проекте Артур Бондарь со своим, это культовая книга «Тени звезды Полынь» и проект, который он показывает. Японский художник, фотохудожник Казума Абара. И тоже понятно, что вообще-то для Японии тема ядерной катастрофы – это тоже как бы близкая тема. На экспозиции представлены и уласный проект Дзіны Даніловіч и Андрея Кузьмянка «Архив полковника Снегавога», які уяўляе па сутнасці фіктыўны архіў персонажа, што фіксаваў такія дзіўныя з'явы, як левітацыя ці знойдзеныя рэчы зніклага ў зоне эвакуацыйнага аўтобуса. Гэты праект паказвае, як можна фальсифікаваць навуковыя і фотаграфічныя доказы. Интересно то, что, наверное, где-то вот первые 10 лет было очень активное, как бы, да, там и выставки были. Сейчас, мне кажется, вот на поле художественном как бы мало высказываний, да, на эту тему. З дапамогай творчых работ і кінафотафонадакументаў экспазіцыя дазваляе не толькі ўбачыць ліквідатараў і пацярпелых ад аварыі людзей, але і пачуць іх галасы, успаміны, запісаныя адразу пасля трагедыі, сустрэчы з пісьменнікамі і чальцамі ЦК КПБ, дзе абмяркоўваліся праблемы адсялення і іншыя пытанні, актуальныя да гэтага часу.